Не знаю. Отца и Сына и Духа Божа, благослови меня, капец душевно и приступил до святого алтаря Твоего, и возлюбись святым Тебе на святоимши. Иисус Христе, прошу Тебя, допоможи, как думки мои были зажжены к Тебе. Очи мои глядели только на алтарь Твой, а сердце было наполнено любовью к Тебе.
Христос воскрес, аллилуйя. Сапраўды воскрес, аллилуйя. Христос воскрес, аллилуйя. Сапраўды воскрес, Христос воскрес, аллилуйя. Мілоўны Христе, браты і сёстры, паслухмяны гэтаму закліку пойдзем ва ўрачыснай працэсіі за воскреслым Христом, каб вызнаць нашу веру у Яго перамогу над смерцю д'ябла. У воскресламу Христу, прысутнаму сярод нас у найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства. веселый день для нас настал, якого свету весь жадал. Сегодня Христос из гроба встал. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Як свет на солнце зацвел, тесна и снова зажил. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Стал покором, огрешным лоскутом. Аллилуйя, святых кольцов позля собою повел. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. А ты я все до одного, як збавцу бачили своего, заговорили до Его. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Даже Давидом витай, о Христе нас не покидай, священной моцы прибавляй. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Якую ж радость смерти, як збавцу бачили в собі, Його Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. На третий день сам с гробу встал, тяжаться навод не пронал, ни барту страха память. Аллилуйя, аллилуйя,
як новим світ став для мене. Алілуя, алілуя, алілуя. Возьмета хуторку вяла, вітала радосна Христа. Великим щастям одышла. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, Єсу Божа наш живий, грехи нам наши отпусти, души избавление принеси. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Веселый день для нас настал, якого свету весь жадал. Сьогодні Христос з гробу став. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Владар небесний к нам прибив, як цвет на соняху зацвів. По смерти с нами знов зажил. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Якину нет розвоював, усіх злочинців покарав. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слушаем хоры льется по усю земли навколо. Тобі хвала з наших серців, спів святий Твоего костела. Сина с духом сутяшения, величи гайца промнистай, прославляю все створение. Спів, що славить своє справи, понад усіх провинок, заховать нас будь ласкавий, так
за свои святые раны, Сына и сестра грешных тела, Ты принял во лоне панны, зруйновал Ты брамы смерти, на крижи ей вырвал жало, камня всех, кто Тебе верит, радость вечная зазяла, праворучайся у славе, трон Твой збавца наш одиный, придешь снова к Тулюяне, как судить людские чины, грешный Ты не дай загинуть, будь нам збавцем не судьёю, и омый нас от провина, дорогой своей кровью, со святыми в бляску моцы, заховай Твоих обраных, понес Бог народ Твой просит, благослов Твоих подданных, шляхом наследи беспечных, у небесный Иерусалим, Тебе благодарят вечный, мы что-денно прославляем, не покинь же свою люду, Боже, без Твоей опеки. Кому веру бить не буду, осоромлены навеки. Кому веру бить не буду, осоромлены навеки. Небо и земля радуются, аллилуйя. Тенью Хайму Христе, аллилуйя. Молимся. Боже, Ты прос пасхальную аквяру Христа, дай своему народу збавлення, а дари Його щодро своїми дарами, каб ён досягнув повноти свободи і отримав радость вічного життя, якую дозволяєш йому спознать на землі. Праз Христа, Пана нашого.
naszych serców wzbudzimy intencje, z jakimi się nie przychodzimy na tę Eucharystę, na tę świętą mszę. Jako tę świętą mszę odprawiam intencję modlić się za всю naszą parafię. Proszę Cię o potrzebnych łaskach, dobrych plonach, tych wielkodnych światów. Ksiądz Władimir modlится w intencji świętej pamięci Jana. Proszę Cię o dar życia wiecznego i msza święta Gregoriańska. Молимся. Боже, Ты у сённяшні дзень праз Твайго адзінароднага Сына перамог смерць і адчыніў нам брамы ў вечнасць. Учыні, просім, каб святкуючы ўрачыстасць з мёртвых паўстання Пана, мы былі адноўленыя Святым Духам і ўваскрэслі да новага жыцця ў святле вечным. Праз Пана наша Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Деяў апостолаў. У тыя дні Пётр адкрыў вусны свае і сказаў: «Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту, абвешчанага Янам. Як Бог намасціў Духам Святым і моцай Езуса з Назарету, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх апанаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы сведкі ўсяго, што ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Єрусаліме. Яго забілі, павесіўшы яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму аб'явіцца не ўсяму народу, але нам, сведкам выбраным спярша Богам, якія елі і пілі з ім пасля уваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богам суддзя жывых і памерлых. Пра яго усе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Дзень, які Пан вчиніў, будем радавацца ў ім. Ось дзень, які Пан вчиніў, будем радавацца ў ім. Хваліце Пана, бо ён добры, бо навеки милосердность ягоная. Няхай скажа Израиль, навеки милосердность ягоная. Ось дзень, які Пан вчиніў, будем радавацца ў ім. Правица Пана взнялася высоко, правица Пана проявила силу. Не помру, але жить буду и обвещать справы Пана. Ось дзень, які Пан вчиніў, будем радавацца ў ім. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Пан учинил гэта, и дивная но в очах наших. Ось дзень, які Пан вчиніў, будем радавацца ў ім.
Читання послання святого апостола Павла до Колосянаў. Браты, калі ж вы воскрэслі з Христом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Христус сядзіць праворуч Бога. Пра тое, што ў вышынях думаеце, а не пра зямное, бо вы памерлі, і жыццё вашае схавана з Христом у Богу. Калі ж з'явіцца Христус, жыццё вашае, тады і вы з'явіцеся разам з ім у хвале. Гэта Слово Божае. Радостная свята, пасхальная хвяры, верные приносят прославления дары. Откупил овечок Христос наш безвинный, поядно зайцом нас змыл грехи провины. Убаи великим смерть життя сустрела, хоть помер осёж ён, володарить смело. Откажи, Мария, что бачила в дорозе, о воскрес живий ён, годе быть тревозе. Этому анёлы свідками там стали, толькі полотноты в обратки ляжали. О, воскрес уже Христос, Бог мой и надея, местом же споткання буде Галилея. Сапраўды воскрес ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будь жа літасцівы. Аллилуйя. Наша Пасха Христос ахвяраваны за нас, таму будем святкаваць у Пану. Аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Яна. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы.
Тады пабегла і прыйшла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго». Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам. Другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў услед за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады увайшоў і другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў, і паверыў. Бо яны яшчэ не ведалі пісання, што трэба было яму ўваскрэснуць з мёртвых. Гэта слова Пана. Воскресення Христа задаток будучай славы. Пастырскае пасланне на Вялікдзень 2020 года князя митрополита арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевича. Глубоко поважаныя святары, кансекраваныя асобы, браты і сёстры, суайчыннікі, людзі добрай волі. Сардэчна віншую вас са святам Вялікадня, святам нашай веры і надзеі на вечнае жыццё. Гэтая праўда з'яўляецца галоўным пасланнем свята Воскресення Хрыста. Пра яе мы, хрысціяне, павінны заўсёды памятаць і ёю жыць. Яе актуальнасць падкрэслівае таксама і выкліканая пандэміяй каранавірусу сітуацыя, у якой Воскресення Хрыста з'яўляецца промнем надзеі нават насуперак надзеі. Як Езус выйшаў жывым з цёмнай магілы, гэтак і мы верым, што дзякуючы Богу, намаганням лекараў і адказных за грамадскі парадак, якім мы празмежна удзячныя за іх ахвярнае служэнне, таксама зможам паспяхова выйсці з цемры эпідэміі, якая ахінула зямлю, у святло жыцця. Сёння мы павінны засяродзіць нашу увагу на тым, што адбылося ў пасхальную ноч. Праўда Воскресення Хрыста азначае, што смерць гэта не канец, што яна не мае апошняга слова, што гэта толькі дзверы ў будучыню. Таму мы не можам дазволіць, каб гэтая праўда знікла з нашага жыцця. Яна павінна быць яго цэнтрам, і нам нельга страціць яе сэнсу. Пасха заклікае да пытанняў, на якія неабходна даць адказ. Які сэнс жыцця? Якая яго мэта? Дзе знаходзіцца сэрца і думкі чалавека падчас яго зямнога жыцця? Часовае жыццё на зямлі – гэта падрыхтоўка да вечнасці. Калі мы не імкнемся да гэтага, то становімся падобнымі да карабля, які сеў на мель. Карабель ёсць, але не можа плысці, яго прызначэнне – перавозіць людзей або грузы. Таксама і мы, калі не засяроджваемся на галоўнай праўдзе нашай веры ў Воскресенні Хрыста, то жывем без яснай мэты. Сёння перад перспектывай нашай будучыні, якую нам адкрывае праўда Воскресення, нам неабходна засяродзіцца на некаторых тэндэнцыях жыцця сучаснага чалавека. Матэрыяльныя каштоўнасці, дух спажывальніцтва, задавальненне і прасоўванне па кар'ернай лесвіцы з'яўляюцца галоўнымі крытэрыямі паспяховасці сучаснага чалавека. Касцёл не супраць таго, каб чалавек жыў угодна, і шмат робіць для таго, каб свет развіваўся згодна з прынцыпамі сацыяльнай справядлівасці.
Аднак імкненне да ўзбагачэння любым коштам, можа нават ідучы па касцях іншых людзей, і абагаўленне матэрыяльных каштоўнасцяў не згоднае з маральнымі нормамі хрысціянства. Успомнім евангельскі аповед пра чалавека, які сабраў багаты ўраджай і казаў сабе, што можа адпачываць, есці, піць і весяліцца. На гэта Бог яму сказаў, што ўжо гэтай ноччу забяру яго душу, і каму тады дастануцца усе яго багацці. Вялікую заклапочанасць выклікае адыход ад традыцыйных хрысціянскіх каштоўнасцяў і выбар амаральнага стылю жыцця. Укараняецца секулярызм і вельмі небяспечны маральны рэлятывізм, які не прызнае абсалютнай праўды і ўсё лічыць адносным. Прапагандуецца неабмежаваная свабода без маральнай адказнасці. Такі шлях вядзе да размывання сапраўдных каштоўнасцяў і ўсёдазволенасці. Вялікай праблемай з'яўляецца заняпад духоўнага жыцця, найперш малітвы. Сучасны чалавек настолькі заняты часовымі справамі, што не мае часу маліцца. Цяжка зразумець таго, хто кажа, што верыць у Бога, але не моліцца і не ставіць малітвы ў цэнтр свайго жыцця. У выніку, замест таго, каб піць з крыніцы чыстай вады Божай ласкі, мы аддаем перавагу бруднай жыжы з дамешкамі секулярных і антыхрысціянскіх інгрэдыентаў. У сучасным прагматычным свеце, скіраваным на спажывальніцтва і задавальненне, дзе ўсё купляецца і прадаецца, няма месца духоўнасці, справядлівасці і маралі. Усё знаходзіцца ў палоне часовасці. Пасхальная праўда адкрывае перад намі новую перспектыву вечнасці, бо і мы уваскрэснем, як Хрыстус уваскрос. Запэўнівае нас у гэтым святы апостол Павел, які ў першым пасланні да карынцянаў кажа, як у Адаме усе паміраюць, так і ў Хрысце усе будуць ажыўлены, кожны ў свой час. Першы Хрыстус, потым тыя, хто належыць Хрысту падчас прыйсця ягонага. Гэтыя словы апостала народаў схіляюць нас да змены нашага жыцця згодна з Божым законам. У выніку наступаючай секулярызацыі хрысціяне перастаюць быць соллю зямлі і святлом свету. Замест таго, каб бруіцца духоўным жыццём, хрысціянства становіцца пасіўным і абыякавым. Такое хрысціянства з'яўляецца хрысціянствам без Хрыста. Падчас малітвы аб вызваленні ад эпідэміі каранавірусу 21 сакавіка на пустой плошчы святога Пятра ў Рыме папа Францішак звярнуўся да свету з наступнымі пранікнёнымі словамі. У нашым свеце мы рухаліся наперад на поўнай хуткасці, адчуваючы сябе моцнымі і здольнымі на ўсё. Прагныя да заробку мы дазволілі, каб нас паглынулі рэчы і каб мітусня звяла нас. Мы не спыніліся перад Божымі заклікамі, не абудзіліся перад абліччам сусветных войнаў і несправядлівасці, не паслухалі крык бедных і нашай цяжка хворай планеты. Абыякавыя, мы пайшлі далей, думаючы, што заўсёды застанемся здаровыя ў хворым свеце. Цяпер, калі мы знаходзімся на ўзбураным пандэміяй каранавірусу моры, мы просім Цябе, Пане, дапамажы. У сувязі з маральна нездаровай сітуацыяй сучаснага свету узнікае пытанне, на якое свята Васкрасення Хрыста патрабуе адказу. Ці мы жывем праўдай вечнай славы, якая нас чакае? Гэта сутнаснае пытанне. Калі так, то клопаты нашага зямнога жыцця набываюць новае вымярэнне. А менавіта яны не павінны весці ў рабства матэрыяльных каштоўнасцяў і амаральных задавальненняў і не станавіцца нашым Богам. Мы верым у шчаслівую будучыню і спадзяемся дасягнуць яе, бо з'яўляемся хрысціянамі. Хрост — гэта сертыфікат нашай прыналежнасці да хрысціянства, да наша хрысціянская ДНК. А хрысціянства адкрывае перад намі перспектыву шчаслівай вечнасці. У сакраменце хросту мы паміраем для граху і васкрасаем да новага жыцця ў Божай ласцы. Менавіта таму ў пасхальную вігілію мы аднаўляем абяцанні хросту. Евангельскія аповеды пра
пра воскресенне Езуса сведчыць пра тое, што камень ад магілы быў адсунуты. Гэтая акалічнасць дазволіла жанчынам, якія прыйшлі намасціць яго, зазірнуць у грабніцу і ўбачыць, што яна пустая. Гэта таксама дазволіла апосталу Яну увайсці ў сярэдзіну яе і паверыць у воскресенне Хрыста. А як з грахоўным каменем, які блакуе дарогу Езусу да нашых сэрцаў? Ці мы дазваляем, каб ён станавіўся ўсё большым, ці імкнемся яго адсунуць? Мы павінны ад яго пазбавіцца, інакш Езус не ўвойдзе ў нашыя сэрцы і не воскресіць да жыцця ў Божай ласцы, якая патрэбная для збаўлення. Святы апостал Павел вучыць: калі ж вы воскреслі з Христом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Христос сядзіць праваруч Бога. Пра тое, што ў вышынях думайце, а не пра зямное. Неба — гэта нашая мэта, якую мы можам дасягнуць толькі праз Хрыста. Таму неабходна дазволіць яму весці нас шляхам нястомнага воскрешення з грахоўнай магілы да жыцця у Божай ласцы. Апагеем безмежнай Божай міласэрнасці з'яўляецца пасхальная таямніца Хрыста. Даверымся ёй і кінемся ў яе абдымкі, каб велікодная радасць дзяцей Божых запанавала у нашых сэрцах. Дарагія браты і сёстры, сардэчна віншую ўсіх вас са святам воскресення Хрыста. Віншую католікаў і тых хрысціянаў, якія сёння адзначаюць гэтае свята святаў. Віншую праваслаўных, якія будуць адзначаць Пасху Хрыстову праз тыдзень. Жадаю ім плённага перажывання апошняга этапу Вялікага посту, Вялікага тыдня і духоўнай падрыхтоўкі да Вялікадня. Віншую усіх людзей добрай волі. Няхай моц у воскрослага Хрыста дасягне ўсіх нас і дапаможа стаць ягонымі сведкамі. Няхай стане удзелам самотных, пакінутых і тых, хто трапіў у розныя залежнасці, каб убачылі Хрыста, які іх любіць і вядзе да нябеснага Айца. Няхай уваскрослы Езус адорыць нас надзеяй перад выклікам эпідэміі каранавірусу. Яна паказвае, што мікраскапічны, небачны вірус здольны перавярнуць сучасны, моцна адукаваны, высокатэхнічны і ўзброены да зубоў свет з ног на галаву. Чалавек, які ўяўляе сябе Богам, яшчэ раз убачыў, што такім не з'яўляецца. Таму наша адзіная надзея у Божай міласэрнасці, якая найбольш дасканала праявілася у пасхальнай таямніцы. Няхай Езус, пераможца злога духа, граху і смерці, падтрымлівае намаганні лекараў і службаў грамадскага парадку, каб мы маглі выйсці пераможцамі з гэтай складанай сітуацыі. Няхай ён знішчыць непаразуменні, якія існуюць у нашым грамадстве, адорыць пасхальнай радасцю, любоўю, спакоем і патрэбнымі ласкамі, каб мы маглі будаваць нашу будучыню на падмурку евангельскіх каштоўнасцяў, благаслаўлёных і поўных надзеі велікодных святаў усім вам. Гэтыя словы свае віншаванні умацоўваю благаслаўленнем у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амén. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрушевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі. Адказваючы на гэта пастырскае пасланне, вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла,
Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост да адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. У гэты дзень воскресення Пана поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла. Узнясём нашыя малітвы да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён мог абвяшчаць усім людзям праўду аб перамозе Езуса Хрыста над смерцю. Цябе просім. Молімся за ўсіх святароў, каб, наследуючы апосталаў, яны былі пільнымі і клапатлівымі вартаўнікамі Христовай аўчарні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб уваскрослы Христос стаў для ўсяго свету дарогаю да дасягнення сапраўднага спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія згубілі сэнс жыцця, каб святло воскрослага Христа адкрыла іх сэрцы на Божую праўду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і церпячых, каб праз удзел у Христовым крыжы яны спазналі суцяшэнне у воскрослага Христа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць, а таксама за памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы распазналі Христа ў людзях, якіх сустракаем кожны дзень. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлага Яна. Молімся ва ўсіх інтэнцыях нас тут прысутных, ва ўсіх інтэнцыях усіх тых, хто з'яднаныя сёння з намі гэтай раніцай у малітве праз онлайн-трансляцыю. Молімся за усю нашу парафію, усе групы, суполкі, дзяцей, моладзь, сем'і, людзей старэйшых і самотных, і хворых. Просім, каб воскрослы Христос благаславіў і напоўніў сваёй прысутнасцю і ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты праз смерць і воскресення свайго Сына заключыў запавет з чалавецтвам. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую вызнаём. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Христос воскрес вовеки, смерть смертью своего, порвавший путы пекла, житьё нам даровал, порвавший путы
затряслася, горит Избавитель наш, устал с могилы славе, благословленный час. Устал с могилы славе, благословленный час. Анёл там промянистый на камне сидел, и голосом небесным Христос воскрес он пел, и голосом небесным Христос воскрес он пел. Обожные женщины на Иисуса пришли, и мира дорогое с собой вынесли, и мира дорогое с собой вынесли. Пришли на власти тела молодого своего, и только уморили, яко же не было, и только уморили, яко же не было. Анёлы не сказали, пошли треба слез. Христос Спаситель свету, с померлых воскрес. Христос Спаситель свету, с померлых воскрес. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, наполненный великодной радостью, мы складаем Тебе ахвяру, праз якую Твой Костел отраджається до нового життя і отрымлює дівосний посіла, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Узнось угору серце, Узносим на Бога. подякуєм Пану Богу нашому. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэты день больш урачыста обвяшчали Твою хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў гракі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Хрыста, а хор анёлаў разом з усімі спяваю Табе ім хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутний.
Осана на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осана на вышинях. Sobroty Boże, Ty święty i sprawiedliwa chwali Ciebie все Twoje stworzenie, bo przez Syna Twojego Pana naszego Jezusa Chrysta, dziejsnою mocą Ducha Świętego Ty się ożywляешь i oświeczaешь, i niespynnie zbieraешь naród swój, kaba do wschodu słońca i do zachodu składał imieni Twojemu czystую chwiarу. Тому u jedności z усім Kościołem, w najświętejszy dzień z mертвых powstania Pana naszego Jezusa Chrysta, przez jakiego pokorna molim Ciebie, Panie. Oświeci mocою Ducha Twojego te dary, jakie my przynieśli Tobie na chwiarу, kab stali się one ciałem i krwią Syna Twojego, naszego Pana Jezusa Chrysta, jaki nam nakazał zdійsняć гэтую tajemnicę. Bo on u tую noc, kiedy był wydadzony, wziął chleb. I подяку Tobie składaючи, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Bierzcie i jeszcie z гэтага усе, bo гэта jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich i podziaku Tobie składaючи, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: Bierzcie i pijcie z jego usie, bo гэта jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie, wspominaючи збавчую муку Twojego Syna, a tak samo cudowne Jego wskrzesienie niebałszeście i czekaючego другого przyjścia. Z podziaką składajem Tobie эту живую świętую chwiaru. Uzglań prosim na dar Twojego Kościoła i przyjmij Jego jako chwiaru, jaką Ty pożądał być umiłościwlony. Dozwól, kab my uzmocnione ciałem i krwią Twojego Syna, napełnione Duchem Jego Świętym, stali jednym ciałem i jednym Duchem u Chryście. Niechaj Ён сам uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, kab my zmogli otrzymać spадщину z wybrannikami Twoimi, najpierw Najświętejszej Pannej, Bogorodzicą Maryjej, ze świętym Józefem i jej obrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami, ze świętym Janem, świętym Maksymilianem, świętym Janem Pawłem II i всіми świętymi, pro zastupnictwo jakich my spodziewamy się na Twoją niestępną dopomogę. Prosimy Ciebie, Panie, niechaj ta ofiara naszego pojednania принесе всему światu спокой и избавление. Будь ласкаво умацовать у веры и любови Костел Твой, який пилигримує на землі, со слугою Твоим, папам нашим Францишком, біскупом нашим Тадевушем, біскупами допоможними Юрием и Александром, всіми біскупами, всім духовенством и всім народом Тобою откупленным. Будь милостивы до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ojcze, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі
дзяцей тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца тваёй хвале. Праз Хрыста нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Тобі, Боже Ojcze всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі, прыйсце збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едность. Ки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Woś baranek Boży, woś той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя пакліканы на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Христос быў ахвяраваны як наша Пасха, аллелуя, таму будзем святкаваць і з праснакамі шчырасці і праўды. Аллелуя, аллелуя.
Насичає й мене добро.
Молимся. Boża, chowaj zawsiady Kościół Twojej swojej cowskiej opiekoj, kap odnowleny paschalnymi sakramentami, i On dosiągnął chwały z mертвых powstania, przez Chrysta Pana naszego. No jeszcze krócienkie duszpasterskie objawy. Po pierwsze, сегодня święte imszy paschalne będą sprawdzać o 10:30, o 12:00 i o 14:30. Jeszcze 3 święte imszy mają. Завтра, drugi dzień święta, poniedziałek wielkodny, imsza święta o 12:00 godzinie i wieczorem o 19:00 godzinie. Przeżywamy oktawę Wielkодня, тому у ближайшую пятницу не обовязывая пост, тому можна не постить, коли хоча. А наступна неделя – это неделя Божої милосердності. Особливим способом хочам тривати у розважанні так само ось гэтай великой таємниці Божої любові до кожного з нас, яка проявляється у Його милосердності, у Його пробаченні. Так само на протягу гэтых дзён працягваем навенну да Божай милосерднасці кожнага дня падчас пасля вечаровай святой імшы. Таксама запрашаем далучацца да гэтай нашай супольнай малітвы. Ну і таксама напрыканцы гэтай сённяшняй літургіі, ранішняй рэзурэкцыі, хочам падзякаваць усім вам за нашу супольную сённяшнюю вось гэтую малітву. Дзякуем тым, хто не спаў, але чуваў усю ноч, тут у каплічцы чакаў вось на гэты момант. Дзякую усім тым, хто сёння прыйшоў. Дзякуем тым, хто дапамагаў нам у прыгатаванні гэтай літургіі, вось гэтых святаў, і дапамагаў не толькі падрыхтаваць, але і правесці іх. Дзякуем тым, хто прыбіраў нашу каплічку і на вакольную тэрыторыю. Дзякуем нашаму хору парафіяльнаму. Дзякуем камандзе Янбай за актуальную заўсёды інфармацыю. Тое, што адбываецца, адразу ўжо праз гадзіну-дзве ўжо ёсць на сайце, можна заўсёды паглядзець. За гэтую хуткасць таксама вашу, але за тое, што таксама дапамагаеце ў асаблівы спосаб у гэтым часе. Тым, хто застаецца дома, хто не можа удзельнічаць у святой імшы, разам злучацца з намі праз онлайн-трансляцыі. Сёння яшчэ о 12 гадзіне таксама будзе трансляцыя. Хто хацеў бы далучыцца, пайсці ў касцёл праз онлайн-трансляцыю, можна до нас таксама будзе далучыцца. Дзякуем літургічнай службе алтара, якія тут таксама чувалі, заўсёды тут па некалькі разоў у дзень прыходзілі, каб дапамагаць, бо звязана таксама з тым, што на вуліцы гэта наша набажэнства, больш трошкі працы такой ёсць. Таксама шчыра вам дзякуй. Усім за ўсё шчыры дзякуй, няхай добры Бог кожнаму з вас благаслаўляе. Дзякуем дзяўчынкам, якія сёння тут сыпалі кветкі падчас нашай працэсіі. Дзякуем ахове парадку і апекаваліся тут намі. Нічога з намі ніколі не ставалася да гэтага часу, але за тое, што заўсёды ёсць дзесьці, таксама дзякуй. Праз тое, што не ёсць, таму нічога тут не было, заўсёды супакой. Можа, кагосьці і забыў яшчэ, але таму агвартваем нашай удзячнасцю усіх вас, хто якісьці спосаб дапамагаў нам і далучыўся да справы перажывання гэтых урачыстасцяў. І таксама напрыканцы гэтай літургіі хочам яшчэ раз усіх вас павіншаваць з гэтым цудоўным, радасным святам. Гэтае сонца, якое ўзышло, то гэта толькі маленькі, мізэрны знак той вялікай святасці і гэтага святла, якім з'яўляецца Езус Христос, які ўваходзіць у жыццё кожнага з нас і расвятляе цемру граху,
каб там запанавала святасць, каб там запанавала радасць, каб там запанавала любоў. І вось гэта ўсяго вам жадаем. Няхай Христос з мёртвых паўсталы будзе тым, які напаўняе ваше жыццё, які расвятляе, які дае надзею, які дазваляе ісці наперад з усмешкай, не гледзячы на тое, што можа нашы твары закрытыя маскамі сёння, але гэта усмешка, яна не толькі вонкава, але яна дзесьці там глыбока у сэрцу свядомасці кожнага з нас. Вось гэта радасць, якая прамянюе. Радасць у тым, што не гледзячы на гэта ўсё, так направды Христос перамагае. Ён жывы, ён жыве. І ён з'яўляецца панам жыцця кожнага з нас. Хочам яму гэта наше жыццё скласці. Перадавайце прывітанне, віншаванні вашым блізкім, родным, вашым бацькам, бабулям, дзядулям, напэўна, будзеце тэлефанаваць, будзеце віншаваць. Таксама іх сёння атуляем нашай малітвы, гэтым благаслаўленнем, за якое за хвіліну таксама ўсім вам удзелім. Пасля яшчэ святой мшы, дзетак тут бачу новыя дзеткі, якія прыйшлі, і моладзь, запрашаем яшчэ да сясцёрыны, яшчэ штосьці маюць, усё ўчора не раздалі, што сёння хочуць падзяліцца. Ось. Ну і пасля, ну альбо цяпер давайце ўжо асвецім яшчэ, калі хто мае велікодныя стравы. Ну, яшчэ, канешне ж, усім жадаем смачнага яйка, смачнага снядання. Так, як мы казалі, Христос хоча засесці разам з намі. Ён хоча з'есці гэта сняданне разам з намі. Адчуйце вось гэту ягоную прысутнасць сярод вас. Падыдзіце, калі ласка, сюды, хто там мае. Паглядзім, што вы там прынеслі. Як што тут яйкі, якія ты возьмем. Хлеб жывы, які зышоў з неба, ты ў святой камуніі даеш жыццё свету. Благаславі гэты хлеб і ўсё святочнае печыва на ўспамін хлеба, якім ты накарміў народ, што слухаў цябе на пустыні, і які пасля свайго воскресення ты падрыхтаваў каля возера для сваіх вучняў. Баранак Божы, які перамог зло і абмыў свет з граху, благаславі гэтыя кілбасы, вяндліны і ўсе стравы, якія мы будзем спажываць на ўспамін пасхальнага баранка і святочных страў, якія ты разам з апосталамі спажыў на апошняй вячэры. Благаславі таксама гэтую соль, каб ахоўвала нас ад сапсаванасці. Хрысты, жыццё і воскрэшэнне наша. Благаславі гэтыя пасхальныя яйкі, знак новага жыцця, каб мы, дзелячыся імі ў кругу сям'і, блізкіх і гасцей, малі таксама дзяліцца адзін з адным радасцю твайго прабывання з намі. Дай нам усім дайсці да твоей вечнай гасціны, туды, дзе ты жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амінь. Прывіце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. У сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай благаславіць вас усемагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Бог, які праз воскресення свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднаю радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. І
Идите у супокои Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуєм Пану Богу, алілуя, алілуя. Слезы славу вытирайте, прогоняйте сердце мэ, песни радостно спевайте, хай мучить веселый смех. Воскресна над водами, и живеем разом с нами.